І чому я такі няўдалы? Прывітанне, сябры. Вось вы лічыце, я часта сумую, і вочы ў мяне заўсёды на мокрым месцы. Але, аказваецца, у мяне ёсць для гэтага прычына. Так што я не плакса. Не думайце. Добрый вечер, Мау. Ой, салют, Рыся. Буслик, ты зноў сумуеш? Так, толькі не пытайся ў мяне, калі ласка, чаму я не ў гуморы. Ну, не буду. Вось і добра. А то і часта прыйдзецца задаваць такое пытанне. Гэта чаму? Таму што я больш ніколі не буду ў добрым настроі. Што ты такое прыдумаў, Буслик? Да нічога я не прыдумаў. Справа ў тым, што я зусім не ўмею паляваць. Вось гэта паварот. А паляванне тут пры чым? Лічыш, на добры настрой палююць? Ой, а яшчэ мне вельмі шкада хапаць кагосьці за хвост. Буслик, я нічога не разумею. Нейкі ў нас вечар загадак атрымліваецца. Паляванне, хвасты. Слухай, Рыся, у мяне ёсць ідэя. Ты ж рысь, так? Без сумнення, Мау. Значыць, твае продкі былі драпежнікамі. Мау, вельмі далёкія. А гэта не важна. Усё роўна ты можаш узгадаць, як дзейнічалі твае продкі-драпежнікі і дапамагчы мне ўхапіць яе за хвост. Буслик, ты што, Мау? Я не хачу нікога хапаць за хвост. Але для сябе ты дакладна гэта зрабіла. Я? Лічыш, я кагосьці лавіла за хвост? Лавіла і дагэтуль трымаеш. Буслик, ну што ты такое гаворыш? Вось мае лапы, і я нікога ў іх не трымаю. Ты ж сам бачыш. Значыць, мяне зноў падманулі. Так, больш зразумела не стала. Давай разбірацца па парадку. Хто цябе падмануў? Адзін хлопчык. Ён сказаў, што удача – гэта птушка сіняга колеру. Вось як? І той, хто хоча, каб у яго ўсё атрымлівалася, павінен высачыць гэтую птушку, а потым абавязкова схапіць яе за хвост і ні ў якім разе не адпускаць. Буслик, гэта нейкае глупства. Сіняй птушкі не існуе. Ці вы ўсе не хочаце мне пра яе расказваць? У вас жа ўсё атрымліваецца, а ў мяне нічога. Буслик, не, гэта немагчыма. Ты такі плакса і ныцік. Я не хачу больш з табой сябраваць. Нічога іншага я і не чакаў. У мяне ж няма сіняй птушкі. АБВ ГДЕ, сустракайце ўсе мяне. Добрый вечар. Салют, Коска. Прывітанне. Буслик, а ты чаму такі сумны? Што здарылася? Са мной Рыся больш не сябруе. О, ну і справы? Ды як можна сябраваць, калі малы ўвесь час скардзіцца ды ные? У мяне цярплівасць скончылася, Мау. А як я магу не ныць, калі ў мяне нічога не атрымліваецца? Я няўдачнік. Вось бачыш, Коска. Ой-ёечкі. Мне адзін хлопчык сказаў, што трэба злавіць за хвост нейкую сінюю птушку, якая прыносіць удачу. А я гавару, што ніякай сіняй птушкі не існуе. Сябры, на самой справе птушкі сіняга колеру ў прыродзе сустракаюцца. У энцыклапедыі такіх пярнатых даволі многа. Вось, я так і ведаў. Але сіняя птушка удачы – гэта проста істоты з легенды. Калісьці сапраўды лічылі, што злавіць чароўную істоту з сінім пер'ем значыць стаць удачлівым ва ўсім. Чуў, Буслик, гэта легенда. І лавіць дакладна нікога не трэба. А што трэба рабіць? Вам трэба пасябраваць з нейкай асобай. Яе называюць спадарыня цярплівасць. Мау, гэта што за істота? Яна, а не сіняя птушка удачу прыносіць. Усё значна прасцей. Цярплівасць дапамагае нам не расстройвацца, калі штосьці не атрымліваецца. І не злавацца, калі хтосьці побач не ў гуморы. А што ў такіх выпадках трэба рабіць?
Не кідаць ніякую справу нязробленай, нават калі яна не атрымліваецца з першага разу. О, ці пастарацца суцешыць сябра. Я зразумела, гэта як з маімі спартыўнымі практыкаваннямі, якія я незлічоную колькасць разоў паўтараю. Я такое заўважаў. Ты, Рыся, амаль увесь вольны час спортам занятая. І ўсё роўна некаторыя практыкаванні пакуль не атрымліваюцца ў мяне бездакорна. І наш дзядуля Дабрадзей таксама не адразу навучыўся ўсё рамантаваць. Але ён, напэўна, спрабаваў. Думаў, як справу зрабіць, пачынаў спачатку, рмаў. І дакладна не паляваў на сінюю птушку. Значыць, у тым, што ў мяне нешта не атрымліваецца, вінаваты я сам? А ў тым, што я злуюся, толькі я? І тое, што вы пакуль яшчэ не пасябравалі са спадарыняй цярплівасцю. Значыць, калі справа не атрымліваецца з першага разу, Трэба пачаць другі, трэці, чацвёрты і пяты? Можна зрабіць невялікі перапынак, адпачыць, пераключыцца. Ці папрасіць дапамогі, калі справа зусім не ідзе? І дакладна не кідаць ніякую справу нязробленай. Затое, калі ўсё атрымаецца, вы будзеце такімі шчаслівымі. Так, я ўсё зразумеў. Дзякуй вам і прабачце, але мне трэба бегчы. Рмаў, куды? Паспрабую пасябраваць са спадарняй цярплівасцю і праверу, як працуюць твае парады, Коска. Усё, я пабег. Ой, а вы маленькія, ужо пасябравалі з цярплівасцю? Калі не, абавязкова гэта зрабіць, Рмаў. А зараз самы час глядзець цікавы мультфільм. Ура! Атрымалася! У мяне справа атрымалася! Рмаў, малайчына, вослічак. А зараз, маленькія, час мыць тварыкі, чысціць зубкі. І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Бо калі добра адпачыць, заўтра ўсе справы пойдуць лягчэй. Цудоўных усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.